Дзеянні праваахоўных органаў і органаў улады былі абсалютна адэкватнымі, неабходнымі. Гэта цытата з інтэрв'ю гэтак званага міністра замежных справаў Владзіміра Макея тэлеканалу Еўраньюс адносна падзеяў мінулага года ў Беларусі. Па яго словах, выбар стаяў паміж правамі чалавека і захаваннем дзяржавы. У такой сітуацыі, упэўнены Макей, кіраўніцтва любой краіны зрабіла б такі самы выбар. Студыя Белсат, 20-я гадзіна, Віталь Бабін. Вітаю спадарства. Хто ж насамрэч хацеў забіць Лукашэнку? Ды колькі там у выніку тых дарожных мапаў па інтэграцыі? Абмяркуем разам, запрашаю на выданне. Я не губляю надзеі на тое, што я такі прыеду ў Менск. Гэта моя мэта – пачаць выконваць мае абавязкі амбасадара США ў Беларусі менавіта ў Менску. Милиция, обратись, немедленно примут меры любые, какие нужно. Легче обходиться без этого, без общения с милицией. В тот момент, как я подписал это письмо, я начал нормально спать. У меня как камень с души упал. Читать про ту глупость, что погреб приготовили и убить его хотят, да кому он нужен? Год народнага адзінства, аб'яўлены Лукашэнкам, стаў самым трагічным часам для гэтага самага адзінства. Бацькоў кідаюць за краты, дзяцей пакідаюць адных. Дыктатар увесь час распавядае з экранаў нам пра свае нібыта правільныя сямейныя каштоўнасці. Пры гэтым разбурае гэтыя каштоўнасці сваімі бескантрольнымі паводзінамі. Вось ёсць я бацькі, ім можна ўсё, а ёсць сем'і, якія хочуць пераменаў бел-чырвона-белай Беларусі. Іх, аказваецца, год гэтага адзінства не датычыць. Іх можна разбіваць і знішчаць. Ну вось, глядзіце, на берасійскага актывіста Андрэя Шарэнду, чая жонка Паліна знаходзіцца за кратамі, ад пачатку года завялі ўжо другую крымінальную справу. Гэтым разам сілавікі палічылі, што бацька дваіх дзяцей абразіў Лукашэнку. Пытанне да грамадзяніна Лукашэнкі. Гэта год народнага адзінства. Пытанне застаецца без адказаў. Падрабязнасці ж справы даведаемся ў самога Андрэя, таксама ў праваабаронцы Романа Кісляка. Вітаю вас, спадарства. Добрый день. На пачатку пытанне да спадара Андрэя. Чым жа ж гэтая справа? Я ведаю, што сёння вы мусілі пабываць у следчых. Што вам новага распавялі? Пра што ўвогуле ідзе гаворка? Не, ну, по-першае, еще вчора мне пачалі тэлефанаваць следчыя і запрашаць мяне ў якасці сведкі. Ну, и причем как бы настойливо так. Ну, сегодня раніца я еще доведался, что с поведомления в телеграм-канале Следчего комитета, что у меня заведена криминальная справа по артикулу 368. Ну, и я так одразу забил основу, что следчий хочет поразмовлять на конт моей справы, але все-таки там вечером меня следчили нашли каля хаты. И все-таки они хотели поразмовлять по Полине, взять у меня именно показания по Полининій справе. Но я отмовился от показания. Питание, что с моей справой, покуль открытое. Потому что я сегодня бачил этих людей черным, которые стояли, пильновали края моего подъезда, и зробил висновок, что меня будут затримливать. Але дякую Богу, что они просто, как кажется, меня не затримали, они попросили меня пройти за ими, приехали следчие, допросили меня по Полініній справі якості свідки. Ось так це було сьогодні виглядало. А на концовій справі я покуль в здогадках. Ну, які тут здогадки? Прийшов загад, як кажуть, зачищати все живое, все, що активне. І такими методами не хочуть це зробити. Заводить гэтай ліповые крымінальныя справы, даваць гэтай ліповыя папярэджаныя прокуратуры. Так і жывем в Беларусі, такая сучасная Беларусь. Разам з тым, вось гэтая справа за абразу кіраўніка Беларусі распачалі ўжо не ўпершыню, ўжо некалькі такіх выпадкаў маем. Нават досыць часта яны сустракаюцца. Праваабаронцы неаднаразова заклікалі скасаваць гэты артыкул абраза прэзідэнта Рэспублікі Беларусь спадар Роман. Аднак летась і сёлета ўлады выкарыстоўваюць яго напоўніцу. Так атрымоўваецца, дзейнічаюць рэпрэсіі і падганяюць многія справы вось пад гэты артыкул. Спадар Роман, ці чуеце нас?
Не очень слышу вас с перерывами. Так, Є моє зв'язі питання проблема. дотичилося ось артикулу за абразу прэзідэнта, бо праваабаронцы ўжо неаднаразова настойвалі, каб скасаваць гэты артыкул з крымінальнага кодексу. Аднак вось сёлета мы заўважылі, што досыць часта яго выкарыстоўваюць у метадах палітычнага ціску. Ну, конечно, вообще эта статья применяется, как правило, по результатам таких острых политических дискуссий, когда есть оппоненты власти, они критикуют действующую власть, должностных лиц, и вот таким образом политические дискуссии переносятся, скажем так, на территорию следствия, прокуратуры и затем суда. Конечно, есть правозащитный стандарт о том, что оскорбление или клевета должны быть декриминализированы. К сожалению, есть страны, которые предусматривают уголовную ответственность за оскорбление и клевету. Есть страны, которые, их немного, но также предусматривают за оскорбление действующего главы государства, вот в том числе и Республика Беларусь в их числе. Я считаю, что нормальный стандарт, нормальный выход был бы, если бы должностное лицо, которое считает себя оскорбленным, пришло бы в суд с гражданским иском, либо наняло бы адвокатов, и в суде бы доказывало, что его оскорбили, либо его оклеветали. Вот это нормально. А не использовать прокуратуру, следственные органы для того, чтобы преследовать своих фактически политических оппонентов. Потому что, очевидно, что вся критика всегда по этим статьям, это всегда критика должностных лиц, действующей власти, за определенные действия, поэтому, безусловно, это находится в сфере, скажем так, политических дискуссий. Андрей, ваша жонка яшчэ ад пачатку года знаходзіцца за кратамі. Зараз вось і паўстала пагроза крымінальных спраў у адносінах да вас. Скажыце, якія апошнія навіны пра Паліну і у дадзенай сітуацыі таксама пытанне, як гледачы Белсату, увогуле нераўнадушныя грамадзяне маглі б дапамагчы вам ось у гэтай сітуацыі, неяк вас падтрымаць? Наколькі я сёння даведаўся ад следчых, што Палініна справа амаль скончана, але яна пустая, там няма нічога. То есть фактычна мне вылавлівалі зараз дзень, хоць 2 дні, каб просто з нечым запоўніць маімі паказаннямі, хоць нейкімі паказаннямі гэта справа. Так што я разумею, што следства амаль скончанае. Заўтра Паліне будзе вынесена канчатковае абвінавачванне, таксама ўжо незразумела па якім артыкулам. І в ближайший час справа будзе перададзена суд, думаю, працягу некалькіх тыдняў. Не ў суд, а прокуратуру. Тое, што кажу, што Паліна спачувае сябе добра, са словаў адвакатаў, перадае всім прывітання. І моя просьба, пыталіся, чым можна дапамагчы. Я бачу, што свабода ўсіх палітвязняў магчыма толькі пры нашай поўнай перамозе. Только полная наша перамога и позволение диктаторского режима вызвали всех политвязняў. И чым хутчэй гэта все ў наших руках, чым хутчэй гэта адбудзецца, тым хутчэй палітвязні выйдуць на свабоду. Што ж, будзьмо разам, калі ласка, трымайцеся, словы салідарнасці ад Белсату, спадар Андрэй, таксама прымайце. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Спадарства Роман Кісляк, праваабаронца, і Андрэй Шарэнда, берасельскі актывіст, быў з намі на відэасувязі. А цяпер прапаную спадарству невялікі фрагмент інтэрв'ю, якое Белсат узяў у амбасадаркі США ў Беларусі Джулі Фішер. Вітаю, Madam Ambassador. I'm really happy to see you on Belsat. Спадарыня амбасадар, я вельмі рады бачыць вас на Белсаце. Вялікі гонар прымаць вас у нашай студыі. І гэта адбываецца нават перад вашым афіцыйным спатканнем з Александром Лукашэнкам. Я цяпер адчуваю сябе вельмі важнаю персонаю. Галоўнае пытанне, калі вы паедзеце ў Беларусь? Так, гэта насамрэч вельмі важнае пытанне. Перадусім хачу падзякаваць за тое, што вы мяне запрасілі. Для мяне гэта таксама вялікі гонар быць тут, на тэлебачанні Белсат, у вашай цудоўнай студыі. Мець магчымасць паразмаўляць з вамі пра нашыя спадзевы, нашыя мары, пра тое, якую Беларусь можа быць, пра тое, як могуць выглядаць адносіны паміж Беларусю і маёй краінай.
continue to hope that I will arrive in Minsk. Я не губляю надзеі на тое, што я такі прыеду ў Менск. Гэта моя мэта пачаць выконваць мае абавязкі амбасадара ЗША ў Беларусі менавіта ў Менску. Але я пакуль не маю візы, і пакуль я яе чакаю, актыўна дзейнічаю ў патрэбным кірунку. У тым ліку размаўляю з тымі, з кім я магу сустрэцца па-за Беларусю. Што гэта значыць, што вы не маеце візы? Ці недастаткова проста быць уладальнікам дыпламатычнага пашпарта? Не, недастаткова. Кожны народ мае пэўныя патрабаванні да перамяшчэння грамадзянаў іншых краінаў. Існуюць адмысловыя дыпламатычныя правілы, згодны з якімі бакі дамаўляюцца аб уездзе амбасадараў. Мы ўжо завяршылі гэтую фармальную працэдуру. Амерыканскі бок пагадзіўся на прыбыццё беларускага амбасадара. На жаль, беларускі амбасадар не змог прыступіць да выканання сваіх абавязкаў. Я маю такую ж згоду ад уладаў Беларусі, але ў той жа час я не магу прыехаць у Беларусь без візы. Міністр замежных справаў Уладзімір Макей заявіў некалькі дзён таму, калі амерыканскі амбасадар хоча прыехаць, каб казаць пра нелегітымны рэжым, то не мае сэнсу прыязджаць. Але ж ці магчыма паехаць у Беларусь, каб быць маўклівай? Адказ на гэтае пытанне ўжо ў гэтую нядзелю ў праграме «Тыдзень А21» не прапусціце. Ну а цяпер да рэформаў. Лукашенко не спяшаецца рэфармаваць Беларусь, а вось адмыслоўцы з народнага антыкрызіснага ўпраўлення глядзяць далёка наперад. Пра рэформу структуры, якую у нас называюць міліцыяй, сёння і пагаворым з адказнай за гэтае пытанне спадарняй Святланай Хілько, якая прэзентавала сёння журналістам праграму гэтых рэформаў. Вітаю вас. Добрый день. Спадарня Святлана, роўна месяц таму вы былі ў нас у эфіры, распавялі тады пра гэтую рэформу, што за гэты месяц змянілася, што вы напрацавалі, што новага, распавядайце, калі ласка. Да, за этот месяц очень большая работа проделана. Мы подготовили финальный проект реформы, презентовали его журналистам, общественности, сотрудникам органов внутренних дел. И сейчас у нас идет такая активная фаза сбора обратной связи, критики, похвалы и всего, что хотят нам сказать люди, сотрудники, эксперты по поводу тех мыслей, которые мы высказали в реформе. То есть сейчас мы аккумулируем всю обратную связь, которую мы получаем через чат-бот, сайт, лично некоторые люди пишут. И некоторые идеи мы включаем в реформу. Очень много толковых идей, очень много интересных мнений, о которых наша группа даже и не могла подумать самостоятельно. То есть этот коллективный разум сейчас очень хорошо работает. И после того, как мы включим эти идеи в реформу, мы также планируем направить проект в государственные органы в Беларуси. То есть, возможно, наше МВД захочет взять и реализовывать какие-то идеи из этой реформы. Я, конечно, сомневаюсь, если честно, в этом, но, тем не менее, такие попытки мы тоже будем предпринимать. И максимально рассылать реформу сотрудникам, чтобы они видели, что все же будет в Новой Беларуси. Кроме того, у нас большая работа ведется по аудиту действующего законодательства и приведению его в соответствие с той программой реформы, которую мы планируем. А якія вось гэтыя ідэі? Што за прапановы цікавыя, якія паступілі да вас і пра якія вы не здагадываліся, можа быць, на першы погляд? Ну, например, очень много людей, это даже было неожиданно, мы немножко с опаской относились к идее выборности руководителей полиции, и мы предложили идею выборности полиции на областном так называемом уровне. И вот от сотрудников и от граждан мы получили такой фидбэк, что давайте, может быть, мы попробуем это проводить на муниципальном все-таки уровне, потому что на областном уровне существуют коррупционные риски. Для того, чтобы организовать хорошую избирательную кампанию, все-таки нужно достаточно много материальных ресурсов, должно быть задействовано. Когда на муниципальном уровне или уровне района, небольшого города, поселка, любой гражданин практически может провести предвыборную кампанию, поговорить с избирателями и избраться на должность в полиции Новой Беларуси. Вот это было интересно. Конечно, очень много вопросов люди задают о будущем сотрудников, как они будут чувствовать себя в Новой Беларуси, что мы будем делать с так называемым отрицательным отбором, который долгие годы велся, и как мы будем этот вопрос решать. Много вопросов задается по
эффективности работы и в том числе цифровой части, так называемой. Потому что если мы посмотрим на статистику, около 25% всех преступлений, зафиксированных в прошлом году в Республике Беларусь, уже совершаются в сфере высоких технологий. Но наша милиция совершенно к этому не готова. Наша милиция не расследует их, и нет никакого взаимодействия между, в том числе, органами, банковскими структурами, где мы могли бы такие преступления предотвращать. Так вот, всем этим, конечно же, мы будем заниматься, и все эти идеи будут воплощены в жизнь. Но много внимания, простите, да. Разам з тым, вось, вы кажаце пра рэформу, ці гатовая сама міліцыя, будучая паліцыя Беларусі да гэтых рэформаў, таксама пытанне. І, канешне, шмат каго хвалюе вось пытанне люстрацыі. Так? Адпаведна, тыя, хто быў датычны да вельмі жорсткіх злачынстваў падчас прэзідэнцкай кампаніі, пасля яе, не мусяць адназначна працаваць у структурах Міністэрства ўнутраных спраў. Аднак ёсць і тыя, хто апасаецца, што іх таксама могуць запісаць вось у гэтых, ну, умоўна кажучы, злачынцаў, і яны не змогуць далей працягваць. Што б вы ім на гэта сказалі? Да, понимаете, вот здесь идет сейчас очень массированная пропаганда в сторону сотрудников в том числе. Их пугают вот этой новой властью. Сейчас придет какая-то новая власть, всех уволит и какие-то будут массовые репрессии проводиться. Нет, конечно, такого не будет. Это совершенно неэффективные меры, они не ведут к демократизации. Конечно же, те люди, которые совершили преступления, те люди, которые пытали граждан Беларуси, те, которые исполняли преступные приказы, в отношении всех них будет проведено расследование, решение будет принято независимым судом. Но сотрудники, которые не исполняли этих приказов, сотрудники, которые не совершали преступлений в отношении белорусов, они останутся работать. Мы не планируем каких-то массовых увольнений, чисток и всего вот этого, что рассказывает руководство МВД. Может быть, руководство планирует, потому что они, собственно, эти чистки уже начали. Они увольняют неугодных сотрудников, они увольняют преподавательский состав в Академии МВД. То есть эти репрессии фактически то, чем они пугают, они сами это и делают. Они увольняют государственных служащих. С нашей стороны нет. Мы хотим строить новую Беларусь. Это наше единственное желание. Вот давайте соберемся вместе. У нас есть эксперты из таких стран, из таких стран. Мы покажем вам, какие есть наработки, какие есть тренинги, какие есть современные методики. И вместе решим, как мы будем строить полицию новой Беларуси во взаимодействии. Нам очень не нравится подход в реформировании, который был предпринят в некоторых странах, когда реформа спускалась сверху вниз. То есть какая-то экспертная группа садилась и говорила, что вот только так нужно делать, и не слушала ничего мнения. Мы как раз-таки хотим делать по-другому. Мы хотим, чтобы и сотрудники могли сказать свое слово и высказать предложение, и граждане, и эксперты, и вместе мы решили как раз-таки вот что, в каком направлении мы будем двигаться. И мы можем пересматривать этот договор, то есть мы можем попробовать что-то сделать, и никто не будет сегодня говорить, что у нас все получится, и все обязательно, все идеи, которые у нас есть, это идеи годные и хорошие. Возможно, что-то не получится, но самое главное — это наше движение вперед. Сегодня мы находимся в стадии застоя 26-летнего, когда ничего не движется вперед, и нам нужно начать делать хотя бы что-то. Спадарня Святлана, вось вы акурат закранулі вось іншыя краіны, дзе праводзіліся падобныя рэформы. Калі ўзяць, напрыклад, Украіну, не зусім гэта ўдалы прыклад, таму што ўсё ж такі пры рэформе Міністэрства ўнутраных спраў увогуле праваахоўнай сістэмы варта падыходзіць комплексна. То бок не толькі рэфармаваць Міністэрства ўнутраных спраў, аднак і пракуратуру, і суды, каб пазбегнуць вось гэтых прыкладаў карупцыі. Ці згодныя вы вось з такім падыходам? Конечно, абсолютно. И не только правоохранительную систему. Понятно, что без работающей судебной системы мы не можем сказать, что будет работать полиция. Да? То есть мы слышали обратную связь от сотрудников патрульной полиции первого набора украинского, когда они говорили, вот, мы собрали материал, мы принесли его, мы знаем, что человек совершил правонарушение или преступление, и дальше где-то выше этот материал теряется или выбрасывается в мусорку. Понятно, что у людей, которые идейные, которые действительно хотят работать на благо, у них тоже теряется мотивация что-то делать, когда они стучат вот в эту стену и не видят никакого эффекта. Конечно, вся система должна реформироваться, и должна реформироваться и система образования, и здравоохранения, и, в принципе, взаимоотношений в обществе. Самое главное, государство и чиновники должны научиться слышать народ и понять, что они находятся на своем посту и в своих креслах только для того, чтобы выполнять волю народа. Вот к тебе
обращаются люди, говорят, что они хотят, чтобы полиция или Министерство здравоохранения работало таким образом. И ты как чиновник должен предпринять все усилия, чтобы найти способы реализовать это желание людей. Если ты не можешь, ну, найдется, значит, кто-то другой, кто сможет это сделать. Сегодня белорусская действующая власть показывает нам, что она не может сделать ничего, и ни одно желание общества белорусского она удовлетворить не может. І хоць гэты праект рэформаў, ён скіраваны на будучую Беларусь, варта ўжо зараз гэтым займацца і варта пра гэта гаварыць. За што вам вялікі дзякуй. Святлана Хілько, спадарства была з намі на відэасувязі, адказная за рэформу Міністэрства ўнутраных спраў народнага антыкрызіснага ўпраўлення. А ці задавальняе вас праца беларускай міліцыі, ці трэба нешта змяніць у ейнай працы, адказваюць жыхары Берасця? Такие есть, что он на милицию первый полезет. Они ж пьяные все. Трезвых они не трогают. У нас вроде порядок. И к милиции обратись, немедленно примут меры любые, какие нужно. Нас же за это посадят, если мы вам скажем правду. Надо менять не милицию, а выше. Тому що білоруської міліції, на жаль, зараз всі бояться. Замість того, каб можна було спокійно десь звернутися по яких питаннях своїх і так далі. Ми ведаємо, що шмат хто навіть по яких кейсах, до яких раніше зверталися в міліцію, вони не звертаються зараз просто тому, що бояться, що там, я не ведаю, до їх причепиться. Покуль сама система політична не зміниться у нас, то нічого не зміниться в міліції. Когда она нам надо, то ее нету, а когда не надо, то сунутся. Я с ней просто не хочу иметь дело. А чому? Ну а зачем? Как бы легче обходиться без этого, без общения с милицией. Работать не для галочки, а обращая внимание на нужды простых людей. Я не сталкивалась. Значит, вам повезло? Мне повезло. Слава Богу, я не касаюсь, и они к нам не касаются. Мы спокойно живем, семья. Только о хорошем могу сказать. Ну, им, наверное, уже зарплату надо повысить, им надо какие-то льготы дать, например. Например, у нас в Узбекистане льготы очень много. Тут я Беларусь, я не знаю, почему-то не ценит их работу. Ну, ось такія меркаванні. Тим часам у нас яшчэ адна чарговая гісторыя пераследу. Івана Ганіна, кікбаксёра, чэмпіёна Кубка свету ў Беларусі і у тайскім боксе затрымалі ва ўласным аўтамабілі яшчэ 8 лістапада. З Менскага русу яго адразу перавезлі ў Жодзіна, дзе судзілі на 10 сотняў. Пра выключэнне з нацыянальнай зборнай, стаўленне да праўладных спартоўцаў і сваю грамадзянскую пазіцыю атлет распавёў нашым журналістам. Я подписался не один из первых, я подписался то ли 315, то ли 355, как-то так. Я подписал письмо, и мне стало страшно. То я сам себе бегаю там на митингах, а то ты уже все это делаешь открыто. Было страшно, но было и в том числе очень легко. Потому что я в тот момент, как я подписал это письмо, я начал нормально спать. У меня как камень с души упал. Тогда очень эмоциональный момент был после выборов. Там не тренироваться, вообще ни на что руки не поднимались. Голова не работала. Все время ты думал о том, что происходит прямо здесь сейчас. После того, что я там увидел, после этих непрерывных взрывов, стрела оружия и так далее, я, наверное, сутки не вылазил из дома. Я ждал ночи, чтобы собаку пойти выгулять. Я такого страха никогда в жизни не испытывал. Я думал, на следующий день будут ездить БТР, и из них прямо из пулеметов будут стрелять по людям уже боевыми. И вот это то, что я сидел, и я сам себе надумал, что вот будет так. Оказалось, все совсем не так. Мы увидели столько много красивых людей, светлых. И я хочу, чтобы нас ждало именно такое будущее, какими мы были в середине августа. Я помню первый марш со спортсменами. Увидел растяжку спортсмена с народом. Подхожу, то есть все, со всеми познакомился. Меня в первый ряд. Давай.
Я отказался участвовать в чемпионате республики, потому что мне в то время было совсем не до чемпионата республики. В таком состоянии, мне было не до боев, я скажу так. Я не то чтобы там, я бойкотирую или еще что-то. Нет, мне просто было не до этого. У нас президент Федерации Караев. Я очень не хотел его видеть. И вот я вам скажу честно, я не хотел вообще находиться с ним в одном помещении и так далее. Меня отчислили из национальной сборной, но меня отчислили потому, что у меня ни одного старта не было за 2020 год. Грубо говоря, у них было за что меня отчислить. И после того, как я в Жозино побыл 10 суток, меня исключили из спортивной школы, в которой я числился за прогулы. В принципе, все на этом. Больше ничего у меня в спортивном мире не поменялось. Я тренируюсь все дальше, как и было. Меня задержали, когда я сам себе уже разрешил быть задержанным. И вот на той же неделе меня из машины вытащили вместе с Андреем Кравченко, еще с нашим одним товарищем, возле Национальной школы красоты. В этот день мы не успели на митинге поучаствовать. Схватили там буквально 20 секунд, я уже там со стяжками на руках. Что было самое трудное? Что за стеной люди, которые с тобой сделать могут все что угодно, им за это ничего не будет. К спортсменам, которые подписали провластное письмо, я отношусь только с жалостью, но не ко всем. Только к тем, кто подписался за зарплату или еще что-то. Они себя не ценят, эти люди. Они готовы продаваться. Сейчас главный критерий для того, чтобы твой вид спорта существовал, чтобы ты в нем существовал, надо быть лояльным режиму. Когда во главу любой сферы ставится лояльность, а не профессионализм, это ни к чему хорошему не приводит. И мне кажется, человек раскрывается в свободе. И в таких железных клетках этого состояния не достичь. І да важної теми. Засталося две мапы. А ўсяго іх 28, а не 33 ці 32, як раней казалі ўлады. Ведаю, ужо надакучыла вам гэта інтэграцыя, а вось чыноўнікам заўсёды ёсць пра што сказаць, і амбасадар Сямашка, і прэм'ер Галоўчынка ажно дагаворыліся, што 26 дарожных мапаў ужо ў Расіі. Яны запарафіраваныя юрыстамі абедзвюх краінаў, засталося толькі дзве, якія толькі восенню ўдасца ўзгадніць. Альбо не ўдасца. Так ці інакш пра інтэграцыйныя мары лукашэнкаўцаў пагаворым ужо зараз з палітычным аглядальнікам Віталём Цыганковым. Добры вечар. Добрый вечер. Віталій, сапраўды ўжо колькі разоў гаварылася пра тое, што мапаў і 32, і 33, ось сёння 28. Чаму такая блытаніна і ці ёсць адказ на пытанне, колькі іх насамрэч гэтых дарожных мапаў? Я не упэўнены, што нехта там нават внутры ведае дакладны адказ на гэта пытанне. Я нагадаю, што ў канцы 19-го года, калі вось гэтая праблема захавання незалежнасці стаяла найбольш, неяк так горача, калі здавалася, што вось Лукашенко гэтай мапы падпіша, калі Масква напірала, тады гаварылі, што 30 уже падрыхтавана, і толькі адна засталася. Гэта нават стала нейкім такім афарызмам, 31-я дарожная мапа. Але зараз уже 26. Як мінімум нам трэба радавацца, што іх стала менш. Значыць, в нейкай сферы проста адкінулі, вырашылі, што гэтай сферы інтэграцыі не будзе. Это такая, скажем, умоўная радасць. Хаця, канешне, гэтая жуйка, якую яны жуюць, яна працягваецца. І, безумоўна, з аднаго боку, безумоўна, што Масква хоча выканання гэтых сваіх пажаданняў, і, безумоўна, яна лічыць, што зараз Лукашенко, як ніколі на яе разуменне, слабы, паколькі ў яго няма легітымнасці не за межамі Беларусі. Все замежныя партнёры США дакладна заявілі, што любыя інтэграцыйныя пагадненні, якія будуць падпісаны, яны не будуць прызнаныя, паколькі яны падпісаны нелегітымнай уладай. І самае галоўнае, што Лукашэнкі няма легітымнасці ўнутры Беларусі, ўнутры беларускага народа, які таксама не ўспрымае яго зараз легітымным кіраўніком дзяржавы. Разам з тым улады Беларусі, ось і амбасадар Беларусі ў Расіі Владзімір Сямашка кажа, што восенню, хутчэй за ўсё, гэтыя дзве мапы падпішуць. Аднак, на ваш погляд, гэта не апошні тэрмін, на які ўвесь час пасуюць.
Я думаю, да. Той же 19 год, калі узгадаць, то яны тады абяцалі вясной 20-го, і фактычна нават былі абяцанні праз некалькі тыдняў на зіму 20-го, но ўсё гэта не было падпісана, і выбарчая кампанія з боку Лукашэнкі 20-м годзе пачалася пад такімі відавочнымі антырасійскімі лозунгамі, паколькі адносіны былі дастаткова напружаныя, і мы памятаем вагнераўцаў, мы памятаем заявы пра тое, што ёсць куклаводы у кандыдатаў, у бабарыкі і гэтак далей, куклаводы в «Газпроме», альбо нават і вышэй. І все гэта схлопнулася пасля 9 жніўня, калі Лукашенко зразумеў, што адна на яго спадзяванне, каб утрымацца ва ўладзе, это Кремль, прагнуўся як мог перад Кремлем, ну а зараз спрабуе разагнуцца, то бок спрабуе разам з тым ён, я так разумею, спрабуе саступіць у нечым слабым, там неважным, в рыторыцы, там сказаць, што падтрымлівае расійскую пазіцыю па Ўкраіне, спрабуе зрабіць, сказаць тое, што ад яго не патрабуе нейкіх рэальных дзеянняў, магчыма, і нейкія мапы не самые с его пункту гледжання важныя будуць падпісаны, але мне здаецца, пакуль дэ-факта ён кіруе Беларусі, ён ніколі не пойдзе на нейкі істотны, напрыклад, тое ж падаткаабкладання, паколькі гэта просто згубіць рычагі ўлады, ніколі не пойдзе там на агульную валюту, паколькі гэта таксама аддаць рычагі фінансавай улады Маскве. Ну вось такія рэчы, інтэграцыю мы з ёй жывем з 96-го году. Яна праходзіць, і кожны раз мы баімся, што вось-вось, і кожны раз зноў нешта адыходзіць. Карацей, вы сапраўды в пачатку нашай размовы сказалі, што гэта тэма можа камусьці надакучыць, але я нагадаю, што нам дакучыла не ў гэтым годзе, нам дакучыла за апошнія 25 гадоў. Разам тым журналістам дзяржаўных медыяў не надакучыла ледзь не штотыдзень здымаць новы фільм пра апазіцыю. І вось чарговая стужка, якая выйшла на АНТ пра забойства Лукашэнка, яна так называлася «Убіць прэзідэнта». На ваш погляд, Віталь, чаму кожны фактычна тыдзень гэтую тэму мусоляць бясконца, даюць нейкія новыя факты? Няўжо беларусы сапраўды яшчэ вераць у тое, што там паліттэхнолаг Александр Федута і адвакат ЗША Юрай Зянковіч рыхтавалі гэтае забойства кіраўніка Беларусі? Перш за ўсё, дазволіце кропку такой іроніі, хаця яна, конечно, чорная, у тым сэнсе, што, разумееце, 2 дні па ўсіх тэлеканалах, нормальные люди ясно не глядят, але по працы часам даводится включать, и там шла реклама. Человек, например, пришел, умовно, там пенсионер, военный пенсионер, глядеть свой любимый БТ, а там забить президента по-русски, убить президента, праз кожные 15 хвилин, убить президента. Но это просто некая, не знаю, загадці, перакананні. Карацей, конечно, гэта назва, якая была выбрана для фильма, она так вельмі двухсэнсоўна гучыць, калі 2-3 дні только про это и казали, что вось только включаешь рекламу, там, убить президента. Але калі сур'ёзней, то, конечно, галоўная мэта всех этих фильмов то, что она ідзе ад жніўня 2020 года, показать, что оппозиция на самой справе ніякая не мирная, она вот такая злобная, узброенная. Она, нават калі проходили мирные марши и люди дарили кветки ОМОНовцам, и люди здымали свои чаравікі, перш чым ступіць на лаўку, вось, каб збирали за собой смецце. Нават у гэтыя дні прапаганда умудралася знаходзіць нейкія, з ее пункту гледжання, немірныя способы и так далей. Гэта такая стрыжневая стратегічная мэта, показать, что оппозиция на самой справе хочет там забивать, хочет все переменить, хочет всех посадить, хочет всех расстрелять. И в дадзеным выпадку, калі вот люди, скажем, демократичных поглядов спрачаются, что не трэба им давать подставы, вот это спрэчки шли про мирный, немирный шлях, так им не важно. Им не давая подставы, они все равно будут обвинавачивать, хоть, безумоўна, люди пераважна увогуле пасля там 12 жніўня узорна паводзілі, я ж кажу, дарили кветки, гэта не перашкодзіла прапагандзе все равно называть усіх патэнцыйнымі там гвалтаўнікамі і расстрельшчыкамі и так далей. А тут вось я так упэўнены, что и гэты фильм только подтвердил, что была разыграна такая комбинация, спецоперация, калі взяли людей, можа, вылечили паводле іх там специфічных рысаў характара, пэўнай авантурнасці, пэўнай, можа быть, неасцярожнасці вось характара. Яны гэтых людзей вялі апошнія паўгады, каб все гэта засняць,
каб все гэта развіваць і падстаўлялі ім ужо сваіх так званых военных, которые нібыта гатовыя ісці на гэты перабарот, але все гэта, я думаю, ужо ледзь не з першых кадраў там з восені альбо з зімы дакладна все это уже велося, і большасць ужо гэтых дзеянняў так званых змоўшчыкаў была часткай спектаклю, якім кіравалі спецслужбы. Яшчэ адно мерапрыемства, якое рыхтуюць улады Беларусі, гэта рэферэндум па зменам у Канстытуцыю, які запланаваны на студзень-люты наступнага году. На ваш погляд, за што там будуць галасаваць беларусы, пра якія канкрэтна змены ідзе гаворка ў Канстытуцыю, ці зараз можна казаць ужо пра нейкае пашырэнне паўнамоцтваў Лукашэнкі, альбо наадварот, бо ўжо куды шырэй паўнамоцтвы у кіраўніка Беларусі, чым і зараз? Гэта якраз тая рэч, пра якую менш за ўсё хацелось бы гаварыць, рабіць тут нейкі, паколькі якраз тая рэч, дзе все памяняецца яшчэ. Мы бачым, што збіралась так званая афіцыйная канстытуцыйная камісія, якая раптам кажа, што на самой справе все добра з прэзідэнцкай формай кіравання і не трэба нічога мяняць. То бок тут сцэнары могуць быць самыя розныя. Першы сцэнарый, які быў на пачатку, як всім здавалася, самы галоўны, што Лукашенко сапраўды падчас транзіту ўлады не хоча перадаваць такую моцную прэзідэнцкую ўладу свайму наступніку. Але тут аказваецца, што можа быць все па-іншаму, і ён можа і не зусім збіраецца сыходзіць. Карацей, в нашым таком хуткаплынным часе то, што будзе зімой, мне здаецца, не трэба зараз яшчэ спрабаваць прааналізаваць, тым больш, што ёсць такая рэч, што все-таки ўлада разумее, што на сёння яна прайграе любы выбары, любы рэферэндум. І зноў падвяргаць сістэму такому шоку, зноў быць упэўненым, што далёка не все нават в тых спецыяльна адабраных выбарчых камісіях павядуць ідэальна, як паказаў у жнівень 2020 года, калі сістэма дала трышчыну, калі выбарчыя камісіі давалі, некаторыя выбарчыя камісіі давалі праўдзівыя вынікі, калі людзі стаялі і сябры гэтых выбарчых камісіяў паказвалі ім праўдзівыя вынікі, то все гэта падчас рэферэндуму. Адзінае, што гэты рэферэндум можна зрабіць улада так, што проста у большасці насельніцтва, якая эту ўладу не ўспрыме, не будзе ніякага да яго вялікага інтарэсу. То бок людзі будуць, скажем так, разважаць паміж байкотам, альбо неудзелам, альбо проста ігнараваннем, паколькі то, што там вынесуць на рэферэндум, не будзе не мець такой зачэпкі, што людзям захочацца неяк паўставаць супраць яго, неяк змагацца. Так што на дадзены момант, я думаю, ранавата нам даваць нейкія ацэнкі. То бок улады будуць пазбягаць любога раздражняльніка у гэтым рэферэндуме, каб ён не стаў каталізатарам новых пратэстаў, на ваш погляд, так? Так, это, я думаю, было бы с их пункту гледжання ідэальна, хотя разом з тым, як правесці гэтыя канстытуцыйныя змены, якія яны уже аб'явілі, што будзе новая канстытуцыя. Ясна, што гэта так ці іначай будзе раздражняльнікам, но калі на рэферэндум будзе вынесена канстытуцыя, якая мала адрозніваецца ад таго, што ёсць, магчыма, народу это будзе все не вельмі цікава, бо народу все-таки цікава пытанне адыходу гэтай улады, а не тое, пад якой канстытуцыяй ён далей збіраецца кіраваць, паколькі гэта ўлада паказвала, што она ігнаруе канстытуцыю вельмі паспяхова, самі ж якую прымаюць, па-першае, 3 разы ўжо, 2 разы на рэферэндумах мянялі, па-другое, нават тыя артыкулы, якія дзейнічаюць, з іх можна толькі смяяцца, права на свабоду сходаў, правы чалавека, все гэта прадстаўлена, все это разумеюць, што гэта пустая папера. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік, быў з намі на відэасувязі. Разам з тым гаворым сёння і пра СМІ, і пра доступ да праўдзівай інфармацыі, трывожныя званочкі адносна новага наступу на права атрымоўваць гэтую незалежную інфармацыю. З полю зроку знік аўтар сатырычнага тэлеграм-каналу «Савецкая Беларусія», а тэлеграм-канал Эдуарда Пальчаса, нагадаю, палітвязень знаходзіцца за кратамі з мінулага года, прызналі экстрэмісцкімі. Разам тым спадарства сёння таксама даведаліся, што журналістку Тутбай Кацярына Барысевіч, якая была звольненая на паўгады зняволення за кратамі, паставілі на улік як схільную да экстрэмізму. Таксама на такі самы ж улік былі пастаўленыя у жодзінскай следчай турме нашыя журналісткі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова. Яны, спадарства, нагадаю, ужо 165 дзён знаходзяцца за кратамі. Зноў вітаем нашых гледачоў на плошчы пераменаў.
Час ад часу мы былі вымушаныя класціся на падлогу. Каб дайсці да крамы або прыпынку, некаторым жыхарам вёскі Стан трэба прайсці сапраўдную паласу перашкод. Застацца ў сухім абутку не атрымаецца. Переживаю за вас, но это не продлится вечно. У меня все будет хорошо. Это ведь не конец жизни. Жаль, что не могу написать много, но могу сказать, что мы все с этим справимся. Вот это комната, где, в общем, выросла Катя. Здесь Катины снимки. Мы знаходзімся на праспекце пераможцаў у Менску, дзе проста цяпер сабралася некалькі тысяч мірных дэманстрантаў. Это первый лист. Теперь вы видите, что мои слова не были пустым звуком. Я и правда не собиралась никуда уезжать. Самое удивительное, что я не испытываю злости, обиды, жажды мести к тому, кто принял решение поступить так с нами, со мной. Моральное состояние спокойное, готовность ко всему. Белсат ганарыцца сваімі працаўнікамі. Гэта не толькі журналісты, такія як Катя і Даша, але і, да прыкладу, мастакі, дызайнеры. Адзін з самых вядомых з іх Міхал Анімпадыстаў, які заўчасна пакінуў гэты свет 3 гады таму. Аднак ягоная справа жыве. Сёння ў Менску у офісе ПН-цэнтру адбываецца ўручэнне прэміі Міхала Анімпадыстава за найлепшую кніжную вокладку. Усе падрабязнасці даведаемся ў Александры Дорскай. Добры вечар, Саша. Табе слова, якія падрабязнасці сённяшняй імпрэзы? Прывітанне. Мы завіталі ў ПН-цэнтр, дзе ўжо уручылі прэмію імя Міхала Анімпадыстава. Трансляцыя цырымоніі адбывалася ў онлайн-фармаце. І арганізатары зазначаюць, што, безумоўна, ў такі складаны час ён накладае свае адбіткі на беларускую культуру, але прэмію ўдалося правесці, хоць кніг было менш, чым у мінулыя гады, 28 кніг, вокладак кніг удзельнічала у прэміі. Прэмія, гэта кніжная прэмія, але ўручаецца яна за прыгажосць. За прыгажосць вокладкі, якая вабіць узяць кнігу ў рукі. І магу сказаць, што ў фінал выйшлі 6 дызайнераў, 6 мастакоў, якія зрабілі 5 вокладак. Ну і адразу раскажу, хто ж перамог. Сярод фіналістаў была кніжка «Простыя словы». Гэта кніжка, прысвечаная акурат патрону прэміі Міхалу Анімпадыставу. І журы вырашыла аддаць ёй першае месца. Вось так сімвалічна атрымалася. Дызайн гэтай вокладкі кніжкі зрабіла гаспадарыня Алена Дашкевіч, гэта удава Міхала Анімпадыстава. І вось яна распавядала падчас цырымоніі, што абрала такі здымак Міхала Анімпадыстава, які раскрывае ягоны характар, ягоную прынцыповасць ва ўсім, ягоны густ. Ён працаваў у розных кірунках, гэта і у тым ліку і кніжныя вокладкі, але таксама і музыка. І пісаў тэксты як культуролог, і вывучаў горад, і шмат зрабіў нашай культуры.
Вось. Ну і прыза грашовага сёлета ў прэміі няма. Прызам стала статуэтка. Гэта такі анёл, які грае на жалейцы, які таксама раскрывае вось характар патрона прэміі Міхала Немпадыстава, рознае мастацтва. І вось спадарыня Алена сказала, што нават думае пра тое, каб, можа быць, усталяваць гэтую скульптуру на могілках як такі сімвалічны помнік Міхалу Немпадыставу. Ну, увогуле магу сказаць, што гэтая прэмія зроблена у гусце Міхала Немпадыстава, то бок журы, а гэта мастакі і літаратары. Яны абіраюць такія вокладкі досыць, ну, у беларускіх нацыянальных колерах, такія стрыманыя і густоўныя вокладкі. Вось адчуваецца такая тэндэнцыя. Але ўвогуле час, канешне, накладае адбітак. Напрыклад, вось сярод тых 5 вокладак, якія выйшлі ў фінал, была вокладка «Беларуская нацыянальная ідэя». Гэта кніга Змітра Лукашука і Максіма Гарунова. І вось здарылася так, што Менская абласная камісія знайшла там прыкметы экстрэмізму ў гэтай кнізе. І таму вокладку нават не маглі паказаць, як бы не рызыкавалі паказаць і заблёрвалі яе, напрыклад, у інстаграмах прэміі. Ну і, дарэчы, вось генеральным партнёрам прэміі. Акурат такая сітуацыя склалася, да прыкладу, з кнігай Альгерда Бахарэвіч «Сабака Еўропы». Дадатковы наклад, які быў надрукаваны. І таксама зараз разглядаецца пытанне аб экстрэмізме. Калі ўжо літаратура экстрэмізма, то што ўжо казаць пра журналістыку. Александра Дорская, дзякуй вялікі, Саша, за гэты каментар з гэтай прэміі. Цяпер наш сталы праект «Беларус беларусу» пра тых, хто мае патрэбу ў падтрымцы і пра тых, хто хоча і можа падтрымаць. У новым выданні глядзіце сюжэт пра тое, як шматдзетныя маці паўсталі супраць рэжыму. Не пераключайцеся, я ж з вамі развітаюся. До новых эфіраў, беражыце сябе. Месяц таму мы рассказывали гісторыю нашай гераіні Веры, што выйшла за кормам для кота і трапіла на Крэсціна разам з іншымі жыхарамі Лебедзінага. Все из-за кота, все из-за него. Кушать хотел, мама пошла за кормом. На пешеходную дорожку подъехало 2 буса, и в один бус погрузили девушек, во второй мужчин. Все, и отвезли нас в центральное РУВД. Вера, якая атрымала на той момант самы буйны ў гісторыі Беларусі штраф, скрыла сваім аптымізмам нашых гледачоў. Все очень переживали, волновались, звонили, спрашивали, как, что, чем помочь, поддержать. Вот. Ну, конечно, очень эта поддержка и внимание дает такой заряд положительный. То есть не дает, как говорится, упасть духом. Очень много соседей, которых, ну, в принципе, ты в лицо знаешь, но так там «здравствуйте», «до свидания». То есть, ну, а тут откликнулась, конечно, вот, ну, в поддержку. И одноклассники тоже там писали, конечно, слова поддержки, поддерживали, говорили, что я молодец. Вот, что, ну, в общем, такая боевая дамочка. Одноклассница ко мне заезжала в гости. Очень была рада ее увидеть. Вот, потому что уже сколько со школы прошло, уже, наверное, лет 16 или 17. Последний месяц уже успели обжаловать штраф. Ну, естественно, никто ничего не обжаловал. Как было 180 базовых, так и осталось. Вот, поэтому никакого особого продвижения нету. Ну, ничего. Есть в планах некоторые мероприятия еще. Будем пытаться обжаловать дальше в вышестоящие инстанции. Так что останавливаться никто не собирается. Будем долбить и еще раз долбить. Ну, оба! Надежда. Нет, она вообще-то у меня есть внутри. Наверное, вот надежда именно на людей. Потому что ты видишь, что действительно у нас люди настолько открытые, настолько, ну вот, готовы, как говорится, сами в огонь броситься, да, чтобы кому-то помочь. Мне пока, наверное, в последнем человеке будет хотя бы какая-то минимальная искорка надежды теплится, то значит все будет. Ну, пока последний человек не опустит руки, то, ну, такого быть не может, чтобы не поменялось ничего. Ну. Бусики дашь маме сладкие? Моя любовь, такая любовь.
У меня, например, один ребенок, да, у кого-то, по 4, по 5 детей, это просто, конечно, матери, героини. И даже вот эти вот люди, да, которые знают, что у них, как говорится, на плечах вот 5, 4 детей, то есть уже настолько вот это вот все кипит внутри, что даже вот эти вот матери, они уже не боятся говорить свое какое-то слово, да, хотя они прекрасно понимают, что им за их мнение может быть нелегко потом, и вот всякие проблемы могут возникнуть. Вот. А когда у нас не до законов, да, до такой степени, что уже действительно подпадают под пресс вот эти вот женщины, у которых вот реально там по несколько детей и там многодетные семьи, это, конечно, страшно. Вот история Инны Добротвор, конечно, во-первых, размер штрафа. Я вообще, если честно, поражаюсь на судей, чем они аргументируют такие размеры штрафов. То есть у человека там 5 детей, да, вот как? То есть вот каким образом вы себе представляете? Она должна там себе почку пойти продать, чтобы это оплатить. Я не знаю. Это просто дикая несправедливость. Хочется поддержать очень семью Инны, детей, передать им небольшой презент, чтобы жизнь была послаще. Несмотря ни на что. Это был самый большой штраф у меня, но бедной Инне удалось меня перегнать. Конечно, да. Лучше бы она была первой в чем-нибудь более приятном, правда? Передайте, пожалуйста, деткам, хорошо? У гэты ж вечар мы сустрэліся з сям'ёй Інны Добротвор, новай рэкардсменкі па буйных штрафах у Беларусі. Шматдзетная маці Інна Добротвор мусіла пакінуць Беларусь праз судовы пераслед і адсутнасць працы, якую яна страціла ў жніўні 2020-го. Іну асудзілі паводле 2 адміністратыўных справаў за партрэты палітзняволеных, якія жанчына размясціла ў пад'ездзе і на вокнах уласнай кватэры. І яна атрымала рэкордныя штрафы 400 базавых адзінак, што складае больш за 10 000 беларускіх рублёў. Муж Інны, Ілля, з 5 дзецьмі застаўся ў Менску і спрабуе наладзіць жыццё і побыт сям'і ў адсутнасць Инны. Жена была наблюдателем на выборах, там, где она голосует, на том участке. И просто такой наглости, с которой фальсифицировали выборы, она, ее просто покоребила. В фальсификации участвовала администрация школы. Мы как бы посовещались, решили забрать детей. Она принципиально, она тоже преподавала в школе, она принципиально ушла из этой школы. Ну что? А где Марк-то? Марк глухой. И что, ты его оставила? Я пошла без него, потому что мне надоело ждать, пока он в телефоне не сидится. Так что, мне теперь еще идти забирать его? Я не говорила. Я говорила, ты оглухел, по-моему. Я смотрел все время, ты не говорила. Как бы ее задержание, когда она шла подавать жалобу, и вот эти вот 3 дня с 9 по 12 она провела, была задержана, как бы повлияли на то, что она заняла такую вот позицию, потому что тот беспредел, который она увидела на Окрестино, как бы, нельзя оставаться безучастным, просто, видя такие вещи, когда людей избивали, они все слышали, сидя там в камере. Когда абсолютно закон не работает. То есть для чего вообще люди придумали законы? Для того, чтобы их исполнять. А когда закон перестает работать, как бы каждый делает выбор. Либо он остается и служит системе, которая фальсифицирует выборы, которая плюет на людей, то есть, на самое основное право человека избирать, видеть своими властями тех, кого он хочет, а не те, кто хочет удерживаться у власти. А власти абсолютно не научились и не понимают, что вот эта вот их неправильная реакция, она людей только возмущает и еще больше настраивает против властей. На самом деле на окнах своей квартиры я могу клеить все, что угодно. Это моя квартира, моя частная собственность. И именно на уважении к частной собственности строится, в принципе, все. Любое государство на этом построено. А в любом случае, то есть штрафы придется платить. И как бы тут
нет расчета на то, что режим вот-вот пойдет и как бы это все обнулится. Ну, уезжать как бы всегда тяжело. Вообще иммиграция – это не самый лучший как бы, выбор. И те, кто уехал, они с удовольствием бы вернулись. Просто у кого-то нет такой возможности. У Инны как бы такая возможность есть, потому что она уехала по рабочей визе, не по гуманитарной. А когда по гуманитарной, тут много-много проблем возникает. Ну, с Инной мы познакомились в театре. Я учился тогда на 3-м или 4-м курсе института. Вот, и пошел в театральную студию, как бы мы актеры там были. Это был такой народный театр «Живая планета». И вот там мы познакомились, там где-то через полгода, наверное, начали встречаться на мой день рождения. Вот. И поэтому даты помнишь. То, что у нас будет большая семья, там 5 детей, мы абсолютно не знали, но и время было другое, надо понимать. Но если брать ту экономическую ситуацию, которая сложилась сейчас, вот, ну, если бы я знал, что режим до такого доведет страну, то вряд ли я бы решился на 5 детей. И выходили на протесты достаточно большое количество многодетных семей, многодетных матерей, отцов, то есть тех людей, которые думают о будущем своих детей. Не те, которые как бы там работают в ОМОНе, там, им все равно, они живут сегодняшним днем, а те, кто хотят сделать страну для жизни, для своих детей. Они выходили, потому что перспективы с этой властью нету в Беларуси. Больше всего я скучала по маме. Она мне звонит, я ей звоню постоянно по утрам. Пишет она мне, когда не может ответить. Вот, например. Привет, мам. Это привет. Мама, смотри, какие драники получились. Да? Драники делали? Молодцы. Да. Мне здесь нечего болтать. Кстати, мам, я сегодня опять 4 бирюзовых заработала и получила опять новый сквиш. Подаришь? Подумаю. Ты и так у меня забрала один сквиш. Вообще очень бы хотелось бы приобщаться, приобщать детей к белорусской культуре. Вот, казалось бы, еще недавно была такая возможность, дворовые концерты, можно было прийти послушать, приобщиться. Даже несмотря на то, что музыкантам давали по 15 суток ареста, они все равно выступали. Это было замечательно. Сейчас, к сожалению, нету даже такой возможности. Власти зажали все, и официально нереально просто у кого-то услышать. Вот поэтому очень бы хотелось бы с детьми послушать какого-нибудь исполнителя. З вами проект «Беларус беларусу». Калі вы хочаце падтрымаць нашых герояў, гэта можна зрабіць як публічна, так і ананімна. Звяртайцеся да нас і памятайце, беларус беларусу, любоў, падтрымка і перамога. У эфіры галоўнае інфармацыйнае выданне на тэлеканале «Белсат». У студыі для вас працуе Вольга Старасціна. Вітаю і запрашаю на аб'ектыў з навінамі па-беларуску і без цэнзуры. Только силовое свержение власти, только путч, только кровь. Вось такое кіно ад Дзяржтэлеканалу і КДБ. Убить президента кожные 15-30 хвилин. Но это некое, як просто нервно-лингвистичное программование. Колькі каштуе голова Лукашенко? Деньги, предназначенные для тех военных, которые якобы готовы на вооруженный мятеж. Положила, Если есть удостоверение в кармане, можно будет безнаказанно убивать и насиловать. Хотим ли мы таких защитников? НАУ прапановвае проект рэформы Министерства внутренних справаў. Когда она нам надо, то ее нету, а когда не надо, то сунутся. С днем народимся!
Университет для людей золотого веку. Когда я иду в университет, я просто как на крыльях лечу и повторяю себе: живи и радуйся. А это самое главное сегодня. Забить прэзідэнта. Дзяржаўнае тэлебачанне выпусціла фільм на аснове матэрыялу КДБ пра нібыта спробу забойства Лукашэнкі. Аўтары пераконваюць гледачоў, што здзейсніць дзяржаўны пераварот у Беларусі хацелі ЦРУ, ФБР і Злучаныя Штаты ў цэлым. Знайшлося месца і для фонду Сораса, і для габрэйскага лобі. Доказы, урыўкі размоваў фігурантаў справы склеены такім чынам, што часам нават супярэчаць сабе. Каму выгаднае такое кіно, высвятляў Ярослаў Сцешак. Двухсерыйны фільм «Забіць прэзідэнта» працаўнікі АНТ анансавалі з абяцаннем шчырых прызнанняў фігурантаў справы ў арганізацыі перавароту і спробы забойства Лукашэнкі. Але прызнанні гучалі іначай, нават у адрэдагаваным выглядзе. Я признаю себя виновным тем, что я был, по сути, выкористан як технический организатор. Я признаю себя виновным в участии в заговоре. Признаю свою вину у тем, что дал махчимость вот этим людям утягнуть себе такие разговоры. Што паказалі новага, дык гэта здымкі з хаванай камерай, на якіх юрыст Юрась Зянкович размаўляе ў менскай кавярні і ў рэстаране з кадыбістамі, якія выдаюць сябе за вайскоўцаў. Будем выходить туда на Госдепартамент, чтобы помогали это сделать. За мной стоит также еврейский капитал Америки. У меня очень хорошие отношения с American Jewish Committee. Ужо ў ізалятары КДБ Зянкович кажа, што ў Злучаных Штатах сустракаўся з чалавекам, які мог быць з ЦРУ. І гэта асноўныя доказы разам з апублікаванай раней Zoom-канферэнцыяй. Там беларускія грамадскія дзеячы, у тым ліку Рыгор Кастусёў, абмяркоўваюць, ці магчыма змяніць уладу гвалту без ужывання гвалту. Фільм АНТ відавочна прапагандысцкі. Ягоная мэта паказаць мірны пратэст як зграю узброеных злачынцаў, мяркуе Віталь Цыганкоў. Мэта гэтага фільма паказаць, што яны з гэтай змоўчкі не хацелі мірна чакаць, калі Александр Лукашенко сам надумае сысці, не гледзячы ні на што, а вырашылі гэты працэс нейкім чынам падштурхнуць. Прапаганда хоча даказаць тым, хто яе глядзіць, што на самой справе апазіцыя злобная, немірная, ваяўнічая. Але ў фільме няма заяваў аб удзеле амерыканскіх спецслужбаў ні ад падследных, ні ад працаўнікоў КДБ. Ёсць толькі агульнае абвінавачанне Захаду ў спробе агрэсіі. Готовилось где-то порядка 150 внедорожников с крупнокалиберными пулеметами. Мы их могли видеть по телевидению, когда они гонялись по пустыне за Каддафи. Нам известно, что фонд Сороса выделил $500 миллионов. А ці поверили АНТ сами белорусы? Эти глупости вообще. Тут вообще компания странная. Федута, тот, который с ним был с самого начала. Это, я думаю, что просто их подговорили. Надо было закрыть этих уродов надолго. И так, чтобы им мало не показалось. Аргументов мало. Где доказательства того, что, о том, что он говорит? Полный бред. Ну, я особо не знаю, но то, что я там увидел, это мне не понравилось. Я не верю ни в какой заговор однозначно. У якасці доказаў КДБ прыводзіць паказанні журналіста Уладзіміра Чудзянцова, які 2 гады таму трапіў за краты ў наркотычнай крымінальнай справе. Зинкович – это более публичная персона этой партии, Щегельский – это, скажем так, мозговой центр этой организации. На тот момент они планировали все-таки это осуществить через участие в выборах. Чудзянцоў неадназначная фігура, шмат гадоў таму ён нават атрымаў псеўдаўзнагароду «Чорны крумкач» ад Беларускай асацыяцыі журналістаў, прыгадвае Віталь Цыганкоў. Такія людзі, яны заўсёды першымі трапляюць у распрацоўкі спецслужбаў, скажем, такія людзі, якія па нейкай прычыне знаходзяцца на крышку. А тут чалавек за кратамі давно сядзіць, і ён каментуе падзеі, якія адбыліся ў той час, калі ён был за кратамі. Но это, здаецца, самае глупае рашэнне аўтараў гэтага фільму. Эксперт падкрэслівае, што і Юрась Зянкович у палітычным асяроддзі вылучаўся авантурызмам і няздатнасцю пралічваць свае крокі наперад, а гэта не магло застацца без увагі спецслужбаў. Ярослаў Сцешак, Белсат. Милиция без гвалту и на служении людям, а не режиму. Народное антикризисное управление распрацавала проект реформы Министерства внутренних справаў. Адмыслоўцы НАУ запрашаюць беларусаў уносіць прапановы і заўвагі. Такая адкрытая, як гэты проект, мае быць і сама милиция. Падрабязней Юлія Цяльпук.
Каб рамонты жылых дамоў чакаюць. На ўсходзе Берасця за нашыя грошы аднаўляюць будынак ля міліцыі Берасцейскага раёну. 2 гадамі раней збудавалі шыкоўны гмах суда, а ў годзе 2018 урачыста адкрылі 4-павярховы офіс абласной пракуратуры. Працаваць для людзей праваахоўнікі маюць яшчэ лепш. Порядок у нас. И не дай бог что-то заяви милицию, немедленно меры примут. Когда она нам надо, то ее нету. А когда не надо, то сунутся. Белорусской милиции, на жаль, зараз все боятся. Нас же за это посадят, если мы вам скажем правду. Цягам 7 паслявыбарчых месяцаў міліцыя показала карны твар. Профільныя арганізацыі Беларусі і замежжа фіксуюць тысячы фактаў і прозвішчы супрацоўнікаў органаў, адказных за парушэнні правоў чалавека, у тым ліку забойствы, катаванні затрыманых і зняволеных. Гэта яшчэ не дно. В апреле или в начале мая все это будет иметь под собой правовые основания. Есть удостоверение в кармане, можно будет безнаказанно убивать и насиловать. Хотим ли мы таких защитников? Павел Латушка кіруе гэтае пытанне у тым ліку да дэпутатаў палаты прадстаўнікоў. Народнае антыкрызіснае ўпраўленне распрацавала альтэрнатыўную гвалтоўную рэформу органаў унутраных справаў у супрацы з асобамі, якія удзельнічалі ў рэфармаванні паліцыі ў іншых постсавецкіх краінах. Экс-следчая СК Беларусі Святлана Хілько кіруе гэтую працоўную групаю. Галоўным у рэформе лічыць вяртанне беларусам кантролю над працай міліцыі. У нас для этого есть все. Высококлассные специалисты, поддержка сотрудников и граждан, материальные ресурсы и международные экспертные связи, лучшие практики и программы. Но ключевым звеном успеха реформы станет общественное участие и контроль на всех уровнях. Дэмілітарызацыя, жорсткая адказнасць за катаванне, а таксама звальненне або перапрацоўладкаванне. Па стане на 2017 год у органах унутраных справаў Беларусі было 98 тысяч асобаў. Колькі цяпер, разам з сакрэтнымі дзяржаўнымі падраздзяленнямі, ведае хіба толькі Александр Лукашенко. Менавіта ён вызначае штатную колькасць, задачы, ідэалогію. Во всем цивилизованном мире основными функциями полиции является обеспечение общественной безопасности и борьба с криминалитетом. Заметьте, мы не говорим о какой-либо защите интересов какого-то абстрактного государства. На думку эксперта, эффектыўную праца міліцыі будзе пры самакіраванні з асобным бюджэтам і правам на ініцыятыву. Замест планавай сістэмы і працы на статыстыку давядзецца рэальна раскрываць справы. Выхоўваць новую псіхалогію, навучаць і тэставаць кадры праца не на адзін дзень. Эрыка Марат, колішняя рэктарка грузінскай паліцэйскай акадэміі і экс-кіраўніца нацыянальнай паліцыі, удзельнічала ў рэфармаванні паліцыі ў шэрагу постсавецкіх краінаў. Первое, значит, это была как бы политическая воля. Второе, это синхронная реформа полиции, прокуратуры и, конечно, судебной реформы. Потому что если вот как бы цикл криминальной юстиции не работает, то, конечно, как бы вот одна реформа полиции, а особенно реформа как бы traffic police, так, патрульная полиция вообще не помогает. Таму і ў новай Беларусі рэформу паліцыі давядзецца праводзіць паралельна змяненням у іншых сістэмах. З праектам НАУ можна азнаёміцца на старонцы Стражыком і пакінуць меркаванне. Юлія Тельпук, Белсат. Спіс палітзняволеных павялічыўся яшчэ на 2 асобы. У ім цяпер Вольга Маёрова, якая адміністравала сацыяльныя сеткі Мікалая Аўтуховіча. Яе вінавацяць у тэрарызме. Дзяніса Ўрада, які даслаў у тэлеграм-каналы сакрэтны ліст аб уцягванні вайскоўцаў у задушэнне пратэсту, абвінавачваюць у дзяржаўнай здрадзе. Цяпер у Беларусі 360 палітвязняў. Пра іншыя выпадкі пераследу апанентаў уладаў Ігор Станкевіч. Аб крымінальнай справе за заклікі да пратэстаў і абразу Лукашэнкі берасцейскі актывіст Андрэй Шарэнда даведаўся з тэлеграм-каналу пракуратуры. Нагодай нібыта стала інтэрв'ю, дзе Андрэй распавядае пра ўмовы ўтрымання ягонай жонкі, Паліны Шарэнды-Панасюк, якая з 3 студзеня знаходзіцца ў СІЗА. В гэтай інтэрв'ю я перадаю ей словы. Даслоўна словы гучаць так, што нашай дзяржавай правіць чалавек, якого можна параўнаць тэрарыстам, хлусам і злачынцам. Актывіст заклікаў праваабаронцаў неадкладна прызнаць ягоную жонку Паліну палітзняволенай. За кратамі на яе оказывается ціск, некалькі разоў кідалі ў карцер. Власти используют все возможности для того, чтобы по максимуму использовать
уголовное законодательство, ну и другое, в том числе об административных правонарушениях, для того, чтобы, как они считают, пресечь административные правонарушения, уголовные преступления. Но в результате происходит запугивание общества. Суд над Павлом Северынцем, Ириной Счастной, Евгеном Афнагелем, Павлом Юхневичем, Дмитрием Козловым, Максимом Винярским и Андреем Войничем, призначены на 12 траўня, будзе закрытым. Маўляў, матэрыялы справы таямніца, якая ахоўваецца дзяржавы. Няма ніякай дзяржаўнай таямніцы. Гэта справа не тычыцца дзяржперавароту і так далей, і так далей. Гэтай справы ўвогуле няма. Яе няма. Таму што няма з чаго быць справай. Беларускія суды працягваюць адміністрацыйны пераслед грамадзянаў. На 10 і 20 сотняў арышту суддзя Кастрычніцкага раёну Віцебску Владзімір Царыкаў асудзіў Лізавету Кірыенку і Марыю Амасовіч. Дзяўчын абвінавацілі ў несанкцыянаваным пікетаванні. 26 красавіка на прыступках у Васкрасенскага храму яны запалілі лампадкі ў памяць ахвяраў Чарнобыльскай АЭС. Получается, что у нас теперь нельзя ставить лампадки, ничего, свечи зажигать нельзя. Придется Пасху согласовывать, и все остальные праздники тоже. То вдруг заберут нас всех. Працягваецца ціск і на незалежныя медыа. На патрабаванні пракуратуры інтэрв'ю Святланы Ціхановскай баранавіцкай газеце «Інтэкспрэс» суд прызнаў экстрэмісцкім. Ігор Станкевич, Белсат. Задачка ад Міністэрства адукацыі. Ёсць гімназія з добрым педагагічным складам і вучнямі, якія без праблемаў паступаюць у ВНУ. І ёсць чыноўнікі, якія зачыняюць навучальную установу, бо вучыць у гімназіі даражэй, чым увогуле не вучыць. Пытанне, колькі сэканоміць дзяржава? Адказ у матэрыяле маіх калегаў. Шумілінскую раённую гімназію-інтэрнат у Лескавічах стваралі для вясковых дзяцей. Але больш за палову вучняў ездзяць сюды з Шуміліна, пры тым, што ў раённым цэнтры 2 сярэднія школы. Это очень перспективная гимназия. Поступление в вузы высшего образования 99%. Некалькі месяцаў таму бацькі навучэнцаў даведаліся, што гімназію-інтэрнат збіраюцца зачыніць. Ее решили закрыть райисполком наш Шумилинский и облсполком Витебска. Приняли они это решение без нас. Мы пытаемся им сказать, что родители не согласны с их решением. Но нас никто не хочет слышать. Цяпер у гімназіі 119 вучняў. Супраць закрыцця адукацыйнай установы бацькі выказваліся ў пісьмовых зваротах у раённы і абласны выканкамы. У адказ чыноўнікі зарганізавалі сустрэчу з бацькамі. Эта гимназия – это последний, скажем так, оплот пункта, где есть рабочие места в этом населенном пункте. За мою жизнь здесь сначала убрали детский сад. Ладно, мало детей в районе. Почему стало мало детей на сельской местности? Потому что не стало рабочих мест. Люди вынуждены были уезжать. Аргументацыя з чыноўнікаў наступная. Раён і так жыве з бюджэтных датацыяў, а школы ў вёсцы жылі сябе. Шумилинский район, он дотационный район. Более 70% мы получаем из государственного бюджета. Чыноўнікі палічылі, што навучанне ў Лескавіцкай гімназіі абыходзіцца задорага. На аднаго навучэнца затраты амаль удвая вышэйшыя за запланаваныя. Паводле прадстаўнікоў Віцебскага аблвыканкаму, пасля таго, як гімназію зачыніць, дзяржава зэканоміць 1,5 мільёна рублёў за год. Настаўнікі ж без працы не застануцца. Возможно, зарплата будет ниже, но это будет соответствовать законодательству. По законодательству должна быть нагрузка 20 часов. 20 часов. Это не ухудшение условий труда. Аднак бацькі гэтак і не зразумелі, чаму закрываюць менавіта найлепшую гімназію ў раёне. Для сельской местности, как мы проживаем, очень будет сложно определить куда-то своих детей. На данном этапе при закрытии у нас остается один выбор – это переезд в какой-нибудь другой город. Выявілася, што будынкі гімназіі мясцовыя ўлады плануюць выкарыстоўваць для турызму і адпачынку. На сустрэчы з чыноўнікамі бацькі запыталіся, ці гэта так, але адказу не атрымалі. Крысціна Авакумова, Белсат. Найлепшы дызайн кніжныя вокладкі вызначылі ў Менску. Сёлета прэміяй імя Міхаіла Анімпадыстава ўганаравалі Алену Дашкевіч. Гэтак супала, што дызайнерка працавала над выданнем «Простае слова» Міхаіл Анімпадыстаў. Гледачы ж Белсату сваім галасаваннем адзначылі вокладку Анатолія Лазара да кнігі «Беларуская нацыянальная ідэя», прызнаную ўладамі экстрэмісткаю.
Не было, на мой погляд, прахадных вокладак, і журы было даволі складана, асабліва калі ўжо мы дайшлі да фінала, калі у нас было 6 фіналістаў, і мы мусілі нават фінальнае галасаванне праводзіць у 2 туры, бо вельмі складана было вызначыцца. За перамогу ў шорт-лісце прэміі змагаліся 5 дызайнераў і 6 вокладак. Усе кнігі выйшлі цягам мінулага года. Прэмію сёлета ўручалі 3-й сезон. Ініцыятыва належыць беларускаму пэн-цэнтру, Саюзу беларускіх дызайнераў і лятучаму універсітэту. Генеральны партнёр – тэлеканал «Белсат». Михаил Анемпадыстаў – беларускі дызайнер, графік, фатограф, паэт, перакладчык і публіцыст. Ён супрацоўнічаў з нашым тэлеканалам. Быў аўтарам ідэй і тэксту музычнага праекту «Народны альбом», рэалізаванага з дапамогой «Белсату». Михайла Анемпадыстава не стала 3 гады таму. Кажуць, у 40 гадоў жыццё толькі пачынаецца. А што мы робім на пачатку жыцця? Вучымся. Такую магчымасць дае беларусам універсітэт залатога веку, які сёння адзначае 11-й дзень народзінаў. Белсат пабываў на імпрэзе, на якой, як аказалася, не толькі святкавалі, але і вучыліся. З днём народзін цябе, з днём народзін цябе. 11-й дзень народзінаў адзначае універсітэт залатога веку ў горадні. За гэты час для людзей сталага ўзросту зладзілі больш за 100 курсаў, 50 клубаў, правялі безліч лекцыяў, прэзентацыяў і гасцёўняў. Былі і спартовыя імпрэзы і падарожжы, жывыя бібліятэкі і фрымаркеты, дзея і цэнтр міжпакаленчага ўзаемапаразумення. Выходит на пенсию, говорят часто, он все, уже жизнь закончилась. А УЗВ дает возможность жить дальше, продолжать. Реализовывать все свои мечты с детства, на которые не хватает времени, но они всегда были. Об УЗВ знаю давно и мечтала, чтобы меня наконец выгнали с работы. И я пошла сюда и занялась тем, о чем мечтала всю жизнь – творчеством. Тяжкий период в моем житті, я стратил жонку. И потом мне подсказали, что есть такая магчимость знайти новых людей, знайти себе. Это интересные экскурсии, изумительное изложение материала. Это забота о человеке. И это попытка вновь вернуться в то время, когда ты мог сделать все, что можно сделать в жизни. Когда я иду в университет, я просто как на крыльях лечу и повторяю себе: живи и радуйся. А это самое главное сегодня. Пандемія коронавіруса ўнесла свае карэктывы ў актыўную дзейнасць навучэнцаў універсітэту залатога веку. Зараз кампенсуем адсутнасць магчымасці для тых, хто не ходіць на заняткі стацыянарна, стварыўшы наш віртуальны універсітэт, і людзі маюць наведаць магчымасць наведаць заняткі онлайн. Цяпер слухачы курсаў рыхтуюцца да выпускнога. Што праўда, большасць выпускнікоў збіраецца і ў наступныя гады наведваць заняткі. Даже в городе можно по внешнему виду женщины сказать, она слушательница УЗВ или нет. Наши УЗВшницы, они более стильные, более свободные, более самостоятельные. Это не те бабушки, к образу которых мы привыкли в прошлом. Калі вы яшчэ не далучыліся да ліку гэтых актыўных і крэатыўных людзей, што любяць жыццё, то зможаце гэта зрабіць у новым навучальным годзе. Каб стаць слухачом універсітэту залатога веку, дастаткова запоўніць анкету-заяўку. Цяперашнія студэнты рыхтуюцца да выпускнога, а будучыя да заняткаў, якія распачнуцца у верасні. Алесь Яшченко, Вольга Старасціна, Белсат. Ні Ціханаўская, ні нехта, ні нават Зянковіч і Кастусю не зладзілі рэвалюцыю ў Беларусі. Зрабіць гэта маглі працоўныя, калі б салідарна падтрымалі страйк. Але ці ёсць салідарнасць? Пра гэта размова дня. Глядзіце адразу пасля аб'ектыву. У мяне ж на сёння ўсё. Зычу вам усяго самага добрага. Да сустрэчы.